Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Мы ведаем, што нас глядзяць у гарадах і вёсках, і ў кожным куточку Беларусі ёсць чым ганарыцца і пра што расказаць. Сёння мы вам раскажам пра цудоўнае месца, якое знаходзіцца зусім недалёка ад Брэста і вядома нават па-за межамі нашай краіны. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Максим. Привет, Аня. Настасья. Вітаю вас. И Милана. Добрый вечер. Рада вас вітаць, дарагія сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. Раскрыйце сакрэт, адкуль вы да нас прыехалі. Вероніка, мы прыехалі з вёскі Скокі Брэсцкага раёну. Сапраўды, Скокі вядома нават за межамі краіны. І, дарэчы, міністры, мы сёння адпаведныя. І якія ж вы сёння міністры? Я міністр мясцовых страваў. Я міністр спатрэбнага сяброўства. Я міністр гісторыка-культурнай спадчыны. У гасціных скоках любяць не толькі смачна есці, але і смачна частаваць. Вельмі шкада, што не перадаюцца пахі з дапамогай тэлевізійнай тэхнікі, але паверце нам на слова, гэта пахне вельмі смачна. Гэты каравай прыгатавала маці нашага аднакласніка. На ім ёсць розныя кветкі, а таксама можна ўбачыць птушак. Іх гатавалі, калі спявалі песні вяснянкі. Ужо 5 гадоў мінула, але мы вельмі добра памятаем, як у Скоках праходзіла эстафета перадачы агню другіх еўрапейскіх гульняў. Ну, гэта вельмі важная падзея. Скокі звязаны з рознымі падзеямі, а яшчэ з рознымі асобамі. Напрыклад, да нас наведаваліся Ян Флемінг, расійскі імператар Александр III і кампазітар Наполеон Орда. Мы ведаем, што ў Скоках у вас, так, сябры, знаходзіцца адна з галоўных гісторыка-культурных пярлін Брэсцкай вобласці. Маю я рацыю? Так, у нас ёсць музей Немцевіча, і мы падрыхтавалі для вас відэаматэрыял. Запрашаем у музей. Ну вось мы і на месцы. За маёй спіной знаходзіцца гісторыка-культурная каштоўнасць 18 стагоддзя. Гэта сядзіба Юліяна Немцевічаў. Ну што ж, пойдём пазнакомімся бліжэй. Верхняя зала – гэта сталовая. Тут мы можам убачыць сталы, стулья, посуд, а таксама буфет горку і старажытную пасуду з фарфора. А далей нас сустракае старажытная лесвіца, якой, як і дому, без малога, 250 гадоў. А такіх пакояў у сядзібе было 2. Гэта гасціная. Тут можна было пайграць у шахматы, піць чаю, паслухаць музыку, або проста адпачываць да такіх прыгожых крэслаў. А яшчэ хвіліну вашай увагі. Гэта універсальны столік. Сюды можна было пакласць усё, што прыйдзе ў голову. А вось гэта бальная зала. Тут праводзілі важныя сустрэчы. Раней, калі сюда прыязджаў Александр III, тут іграў аркестр. А вось гэта музыкальны салон. Тут шыткі з нотамі і песнямі, а таксама музычныя інструменты, якія іграюць па сённяшні дзень. Напрыклад, грамафон, піяніна, музыкальная шкатулка. А вось гэта кабінет. Тут розныя кнігі, старажытны тэлефон і глобус, прамакалку, чарнільніцу і нож для лістоў. А вось гэта гулявы салон. Тут собраны розныя атрыбуты шляхецкіх забаў. Бань і паляванне, карты і музыка, і іншыя цікавыя забавы. А вось гэта збраёўня. Тут собраны трафей палявання гаспадароў сядзібы, а таксама атрыбуты рыцарскага жыцця. Толькі паглядзіце, якія ўзоры, якая тонкая мастацкая різьба па дрэве. Усё гэта нужно ўбачыць ужывую, каб па-сапраўднаму дацешыцца гэтай прыгажосцю. Вельмі важна абараняць і захоўваць гісторыю нашай радзімы. Мы, вучні сярэдняй школы вёскі Скокі, ведаем гэта не па чутках,
Мы любим свою родиму. Слухаючы вас, мне падаецца, што ў скоках вельмі добра жыць, правда, Настасья? Цалкам згодна з вами. Можна і плённа вучыцца, і добра адпачываць. Мы любим нашу малую радзіму і хацім расказаць нашим сябрам і гледачам усё цікавае, пра што мы ведаем. А дапаможа сёння нам у гэтай добрай справе наш сённяшні ганаровы госць, намеснік дырэктара сярэдняй школы вёскі Скокі Курыкова Ганна Александровна. Сустракайце. Вітаю вас, міністры, Вераніка, гледачы. Вельмі рады вас бачыць. Першае, хочу сказаць, што нашай школе ўжо больш за 100 год. 104, калі быць дакладней. Спачатку вучыліся па хатах, нават у сядзібе была школа. Ну а зараз мы бачым прыгожы утульны будынак. У школе, акрамя заняткаў, ёсць яшчэ магчымасць наведваць аб'яднанні па інтарэсах і спяваць, і маляваць, і танцаваць. Мы можам наведваць бібліятэку і як у вёсцы, так і ў школе. У нас ёсць дом культуры ў вёсцы, стадыён, дзе і нашыя вучні, і аднавяскоўцы могуць трэніравацца. Магчымасцяў шмат. Я тут трошки падглядзела, побач са мной ляжыць нейкая цудоўная краіна магчымасцей. Распавядзіце, калі ласка, што гэта такое і што сёння мы з гэтым будзем рабіць. Па баках мы бачым вядомых дзеячаў нашай краіны, розных накірункаў. І кожны наш маленькі тэлеглядач таксама марыць пра нешта любіць. І каб ісці ў будучыню упэўнена, вось сёння мы паспрабуем, а што ж нас будзе падтрымліваць. Дарагія міністры, выберыце карткі з аднолькавым колерам. І так, якія ж магчымасці ў мяне ёсць? Пайсці на канцэрт альбо глядзець нейкія прыколы на Ютубе. Для маёй будучыні, да? Хутчэй за ўсё, што вы мне прапануеце? Пайсці на канцэрт. Канешне, гэта будзе лепей. І вось першая ўжо магчымасць у нас ёсць. Пайсці на факультатыў пасля урокаў або гартаць Інстаграм. Конечно, я пойду на факультатыў. Якія адказныя міністры і вучні. Ігнарировать чужие просьбы альбо дапамагаць бацькам старэйшым. Я выберу, конечно, дапамагаць бацькам альбо старэйшым. Рабіць ранкам зарадку і быць бадзёрым увесь дзень, ці ляжаць цэлы дзень у ложку. Канешне, я выберу рабіць зарадку і быць бадзёрым увесь дзень. Таксама вельмі добры і правільны выбар. Пайсці на выставу, экскурсію альбо гуляць у камп'ютары. Пайсці на выставу. На выставу, канешне, гэта вельмі цікава. Ці падабаецца вам працаваць у нашай школе? Сумленна адказваеце, Ганна Александровна. Вельмі падабаецца. Ведаеце, школа што такое? Гэта вучні. А яны усе ад малу да вялікую таленавітыя, цікавыя. У нас шмат настаўнікаў, якія заканчвалі школу і зараз працуюць у нашай школе. На сваёй малой радзіме. На сваёй малой радзіме, так. Таму, канешне, я з задавальненнем кожны ранак іду ў сваю школу. Вы так добра сказалі пра школу. Я пакуль ведаю адзін сакрэт, які далей будзе ў праграме, але пакуль яго не скажу. Дам слова нашаму міністру Настасі, міністру мясцовых страваў. У нас у Скоках адбываецца фестываль спасоўкі. Спасоўкі – гэта фестываль традыцыйнай беларускай кухні. У нас ёсць дыплом другой ступені за лепшую кірмашовую лаўку. Мы і спявалі, мы рыхтавалі розныя стравы, расказвалі, а як жа праходзіў спас раней. Таксама у нас ёсць дыплом другой ступені, самая арыгінальная страва з яблык і мёду. Так, гэта ж спас. Мы хацім перадаць нашым тэлегледачам смачнае прывітанне. Яблыкі ёсць у кожным доме. Сёння мы прыгатуем страву, якую гатавалі нашыя бацькі, але на сучасны лад. Нам спатрэбіцца мука, яйкі, соль, яблыкі, цукар і алей. А яшчэ радасць, любоў, цеплыня, дабрыня. Бярем муку, яйкі, і добавим алей, цукар.
А зараз беремо і розкатуємо тісто. Нарізаємо його на стужки. Дзьобненькі беріться. Беремо яблуки і нарізаємо їх на ось такі дольки. Ложимо їх на тісто. Готово. Частуйтеся, дівчата. От такой смакоты мы поволі пераходзім да спорту. Калі ласка, Мілана. Мы вельмі любім спорт, і у нас кожны год праходзіць турнір по волейболу ка дню нараджэння Нямцевіча. Вось узнагарода нашай школы. Хто можа ўзяць удзел у гэтым турніры? Ну, прыязджаюць усе бліжэйшыя школы, дзяўчаты і хлопцы, прымаюць удзел і паказваюць не толькі свае спартыўныя таленты, але і заводзіць сяброўства. Так, ну вы нас упэўнілі, даказалі, што сапраўды скокі гэта зямля магчымасцей. Зараз у нас ёсць магчымасць таксама узяць удзел у невялічкай гульні, віктарыне. Дарагія тэлегледачы, дапамагайце нам. Мы з вами будем глядзець на экран. Я вам буду паказваць тую ці іншую славутасць, а вы, калі ласка, адказвайце мне, дзе знаходзіцца гэтая славутасць. Нумар 1. Увага на экран. Я вам магу падказаць, што гэта знаходзіцца ў Камянецкім раёне. Міністр, складанае пытанне. Не бачылі яшчэ? Глядзіце, у нас варыянты Воўчын, высокая, не хавайце, мы бачылі, што вы высокая паказалі, Пружаны і высокая. Усё ж такі 50% удзельнікаў гульні лічаць, што гэта высокая і лічаць правільна. Гэта сапраўды сядзіба Патоцкіх, якая знаходзіцца у высокам. Добра. Таксама глядзіце на экран. Ваша справа разабрацца менавіта, дзе знаходзіцца гэтая славутасць. Калі ласка, вашыя варыянты. Так, і правільны адказ, ведаеце, які? Гэта Ружаны. Гэта палац сапегаў у Ружанах. Таксама абавязкова наведайце. Глядзім уважліва на экран і разглядаем. Не пазналі, што гэта такое? Спачатку пакажам тэлегледачам, дзе вашыя варыянты. Адзінагалосна Воўчын падтрымліваю удзельнікаў пасяджэння. Хто падкажа, што гэта? Гэта усыпальніца апошняга караля і Рэчы Паспалітай. Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Так, і пахаванне такога кшталту на Беларусі ёсць толькі у Воўчыне. Ну і засталося апошняе пытанне. Мы сёння з вами гутарылі пра сядзібы, пра палацы. А вось гэтае месца называецца палацык. І знаходзіцца яно дзе? Правильно, знаходзіцца яно у Пружанах. Так і называецца Пружанскі палацык. Дзякуй, сябры, за ўдзел у такой складанай віктарыне. А зараз нам трэба, паважаныя міністры, прыняць рашэнне нашага сённяшняга пасяджэння. Лёс кожнай краіны залежыць ад яе жыхароў, ад іх любві, падзякі і павагі да роднай зямлі. Родны горад ці родная вёска – гэта скарбніца магчымасцяў. Малая радзіма – гэта месца, якое застаецца ў сэрцы чалавека назаўсёды. Калі ласка, ставце свой подпіс, каб рашэнне набыло сілу ў нашым міністэрстве дзяцінства. Так, я згодна, з задавальненнем ставлю подпіс свой. Дзякуй вялікі. Рашэнне мы з вами прынялі. Вераніка, но мы са свайго боку хацелі падарыць вам гэты каравай, да, ад гасціннай скокаўскай зямлі. Дзякуй вам вялікі за такі кранальны і цудоўны падарунак. І на гэтай ноце мы пераходзім да чытанкі. Будьце разам з намі. Дарагія сябры, усе мы жывем у прыгожай краіне Беларусь. У гарадах ці вёсках, месца, дзе чалавек нарадзіўся і дзе прыходзіць ягонае дзяцінства, застаецца ў сэрцы назаўсёды. І сёння мы разам з вами прачытаем верш Владзіміра Караткевіча «Бацькаўшчына». Дагарэў за брамай небакрай, месяц паміж воблачкаў плыве, выйду зноў, як у мінулы май, басанож прайдуся па траве. Дымная сцюдзёная раса,
Цёмныя ў траве ад ног сляды, а такога рослага аўса я не бачыў доўгія гады. Бач, хмызы спляліся, як павець, светлячкі мігтяць, гараць святлей, перад тым, як звонка ў лозах пець, прачышчае горла салавей. Ціха цмокае ў сне рака. О, як добра, як прыгожа жыць, раска, як русалчына луска на вадзе ад месяца гарыць. А вакол травіцы росны рай і бярозак белая сям'я. Мой чароўны беларускі край, бацькаўшчына светлая моя. Я спадзяюся, што вам спадабаўся верш, які напісаў Уладзімір Караткевіч, вельмі кранальны і поўны любові да сваёй радзімы. На гэтым мы развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!